Гэта не мы, гэта яны самі сябе абстралялі, каб выклікаць спачуванне і атрымаць дапамогу захаду. Еўрарадыё ў рубрыцы «Без намёкаў» згадвае абстрэл рынку ў Сараеве у часе вайны ў Босніі. Гэта экскурс у сусветную гісторыю. Усе паралелі з сучаснай Беларусю і яе хаўруснікамі выпадковыя. 14 снежня 1995 года у Парыжы былі падпісаны дэйтанскія пагадненні. Яны афіцыйна завяршылі самы крывавы міжэтнічны канфлікт у Еўропе з часоў Другой сусветнай. Трохгадовую баснійскую вайну, у якой загінула каля 100 000 чалавек. Пра яе прычыны і наступствы мы ўжо падрабязна расказвалі ў адным з папярэдніх выпускаў «Без намёкаў». Сёння ж раскажам пра фінальны, але не менш жахлівы эпізод гэтай вайны. 5 лютага 1994 года у выніку абстрэлу Сараева загінулі 68 чалавек. Яны стаялі ў чарзе па прадукты, дэфіцытныя ва ўмовах аблогі. Сербскія вайскоўцы, якія аблажылі горад, сцвярджалі, што басніцы абстралялі сябе самі. Пракуроры міжнароднага трыбунала па былой Югаславіі устанавілі, што па рынку Маркале быў выпушчаны 120-мм снарад з пазіцый, якія займала войска Рэспублікі Сербскай. Аднак Слабадан Мілошавіч, Радаван Караджыч і іншыя сербскія лідары і сербскія СМІ сцвярджалі, што мінамётны удар па рынку Маркале ў Сараеве справа рук саміх басніцаў. Прычым спасылаліся яны на адзінага сербскага эксперта па балістыцы, які пацвярджаў іхнія словы. Напрыклад, у перадачы, якая выйшла ў эфіры дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Сербскай у 2005 годзе, сцвярджалася, што снарад не мог быць выпушчаны з сербскіх пазіцый. Больш за тое, у выніку самога абстрэлу нібыта загінулі толькі некалькі чалавек, а целы астатніх ахвяр прывезлі на месца выбуху загадзя, каб узмацніць прапагандысцкі эфект. Таксама, як сцвярджала перадача, спецыяльна для таго, каб задакументаваць гэтую нібыта падрыхтаваную правакацыю, на яе месца загадзя прыбылі 4 здымачныя групы. Другі абстрэл рынку адбыўся прыкладна праз 18 месяцаў, 25 жніўня 1995 года. У часе гэтага нападу было выпушчана 5 снарадаў, але страты былі меншыя – 43 забітыя і 75 параненых. Улады Рэспублікі Сербскай, як і ў выпадку з інцыдэнтам 1994 года, адмаўлялі ўсю адказнасць. Яны зноў абвінавацілі баснійскі ўрад у бамбардзіроўках уласнага народа з мэтай уцягвання замежных войскаў. У Сербіі і Рэспубліцы Сербскай гэтыя канспіралагічныя версіі падзей былі і да гэтага часу застаюцца вельмі папулярнымі, у адрозненні ад сусветнай грамадскасці. Адказнасць за чарговае масавае забойства НАТО склала на сербскія войскі. Пасля гэтага войскі кааліцыі пачалі інтэнсіўна бамбіць пазіцыі баснійскіх сербаў. У выніку тыя пагадзіліся на перамовы. Паводле дэйтанскага міру Боснія і Герцагавіна сталі канфедэрацыяй, якая складаецца з 2 частак – Рэспублікі Сербскай і Федэрацыі Босніі і Герцагавіны. Вярхоўную ўладу ў краіне ажыццяўляе прэзідыум, у які ўваходзіць па адным прадстаўніку ад кожнай суполкі. Баснійскія сербы першапачаткова адмовіліся падтрымаць пагадненне, якое палічылі несправядлівым і ўручылі мандат прэзідэнту Сербіі Мілошавічу, які падпісаў дамову. Праз 11 гадоў ён памёр у Гаазе ў статусе абвінавачанага ў ваенных злачынствах. Міха Селін, Еўрарадыё.